Это все с Сухарова, так? Вы пришлись. С Берестя приехали, одно слово. Завал. Кстати, класс. Добре, зараз така старожитна пісня, ще у зору гурту «Мроя», така задуменна, патріотична, депресивна, називається «Земля», 89-го року розділу. Белорусского народного поэта, написана она в 70-е годы, але текст актуальный и теперь, называется «Мало сказать ненавижу». Мало сказать ненавижу, мало сказать признаю. Биться за правду и выжить, не в солдату бою. Биться за правду и выжить, не в солдату бою. Древному не покориться, доброе не прозевать. С дробной кузней не мириться, с буйной кузней воевать. С дробной кузней не мириться, с буйной кузней воевать. Хэтрым бы и кироваться, только и злой хрустня. Хитро маскироваться, лучше за спрытно что дня. Хитро маскироваться, лучше за спрытно что дня. Клятву повторить твою, с ворогом биться и выжить, милый солдат в бою. С ворогом биться и выжить, милый солдат в бою. Дякую. 4 вересня у Белостоку, у оперы Подляской, ці Белостоцкой, будет такой реинкарнованный народный альбом нарешті. Ведаете, что это такое, ці не? Что такое народный альбом, ведаете? Ну, это первый белорусский супольно-музычный проект, там песни про життё, межвоенное життё такого заходнего белорусского местечка, это 20-30-е годы. Розные там отбываются. Подеи у этой местечку.
Ну, калі прыедзеце ў Беласток, там практычна бясплатны ўваход, я не ведаю, 10 злотых, нешта такое. Вельмі зале такая прасторная, яна ўсіх змесціць. Там будзе пашыраны склад, 20 будзе музыкаў граць. Ну і такая нізка песень з гэтага народнага альбому. Першы край, ты мой край. А, забыўся. Голас чуваць, гітара таксама чуваць, все нормально. Хіп-хоп, развязка сітуацыі, трэцяя частка гэтай трылогіі, сустрэча гэтых двух антыподаў. Таму, калі ласкава зрабіць такія простыя рэчы, пакуль не простыя слова, простыя рэчы. А цяпер мы... Стоп, трымаем тэмп. Як я паказаў, не паскарай, таму што я не ўпішуся проста, глядзіце, я паказываю тэмп. А цяпер мы вам распавядзем пра тое, што здарылася потым з нашымі героямі. Адзін з іх Юзік, другі кажацца Казік. Дык вось, прапануем вашы увазі. Йоу! Наступствуй, братко, друзі, хочуть подвести без хочуть.
Зараз песня заключная, песня с народного альбома. Хтось лічыць, что гэта песня НРМ, хтось лічыць, что это просто рекламовая песня для Велкома. Но на самом деле это заключная песня с народного альбома. Что нас шмат, и что в Беларуси это, ну, знаешь, нормальная моц. Так что давайте возьмем усю волю в кулак и проспеваем так, как почула администрация района, как почула во всех новокольных домах, как мы классно, пригоже спеваем. Раз, два, три. Класно, все класно. Так и протягивайте. Зараз і з новой силой вы еще раз берете все в кулак. И еще громче спеваете. Я подъедновываюся. И мы покажем, как могут спевать белорусы. Неформальные белорусы. Раз, два, три, и... Простые слова. Простые слова. Простые речи. Простые слова.
хто ви спілі. І завжди класно співаємо. З вами Юс. Зараз я спробую співати пісню текст, якої благо ведаю, бо решту не співаю. Так отримується, що вона співається, ну, може бути, раз на год. Ну, так отримується. По незалежних від мене нагодах. Спробую переглядати себе на цьому. Я кажу, не маю стилі. Ломай сценар, ломай стіну, ломай структуру, ломай систему, ломай сценар. Система своє розкручує колі, активною душою і серцем кволи. Система свою запускає машину, активною гетей, машини з пружиною. Система свою робить роботу, активною сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Система своє малює портрети, як ти ж засіди у стилі ретро. Система живе на користь системи, і їй допомагає у гетому всіми. Система сяде, життя випіває, щастя і радость немає, система рабує і забиває, і гімні просвітлає, завтра співає. Ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Я не сценар, а мисловий маюсь, каління ти дих, тебе зламаюсь, я не тебе на щастя, душиться в чергах, колусіть і красті, сваритися з жонкою, марніть на праці, не нариватися, не витеркатися, у темри жить і загнутися у темри. Ламай систему, ламай систему! Ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Покажи мне,
дому, мое кохание, не давай мне упасть в дому. Мое кохание, мое кохание. Сколько ту самоты, сколько ту больнину сама. І просім сюди до мікрофона зараз наша Олесь Пушкін. Але вон вольський крик відпочне. Привітання, сябри! Першая праця мастака – гэта яго дзеці. І ось всі мої дзеці нарадзіліся ўжо ў незалежнай Беларусі. А ўжо дзеці робяць далей працяг наших мастацкіх працаў. Сёння я паказваю дзве працы. Апошняя праца свая, якая напісана 24 ліпеня ў Друі. Вось на гэтым стэндзе. І таксама праца маёй старэйшай дачкі Ганны Купаленка, дочка Купаленскай ночы яна. Таксама вось з правага боку ад мяне. Вельмі хочацца крыху сказаць пра гэту працу, которая напісана зусім недавно, 24 ліпеня. Яна мае назву «Замежныя дулі». Сябры, мы ўсе думаем, што ў замежжы саладзейшыя дулі і саладзейшыя жыццё. Не, тут, у Беларусі, тут, на сваёй радзіме, мы будзем рабіць новае наше жыццё. І прынамсі, я гэта запаведую сваім дзеткам. Всё. Живе Беларусь! Дякую, Олесю! Ну и наш концерт протягивается. Аплодисменты Левону Вольскому! Дякую, сябрукі і сябры. Я ще раз запитуюся, такий контрольний стрел. Все нормально чувати у гітарі голосу? І там ззаду так само навіть? Тоді супер, класний апарат у Лугінця. Такі беларускі паэт Анатоль Сыс. Ён заўчасна нас пакінуў, як гэта звычайна робіць такія блізкія да геніальнасці паэты. Ну, я вам заграю в адну такую дэпрэсіўку. У яго ўся лірыка практычна ўся дэпрэсіўная. Адну з таких... Адзін з таких вершаў я сёння гучу ў музычным увасабленні. І, ну, безумоўна, дэпрэсіўная назва «Хто натхніць мяне на смерць». Thank you.
свет. Я такой не маю воли, маю только боли, боли, как поститься и говеть, как поститься и говеть. С гор сойти, як с куполом, дух у образе старога, про спокуты дай мне Бога мою кровь. Чужи по ветру, хоть и вышел коли свету, вышел я сброшу тень, вышел я сброшу тень. Ты наткнешь меня на смерть, человек тяжарный Богом, в растеме моя дорога, моцы дай я ей сдалить. Вторая песня узору 95-го года. Оно далее все депрессивное, просто к концовке концерта. Да я так само же недалеко чамусти. Ну давайте, поехали. Bye!
дорогие гимшане и гости столицы, я хочу с родиной своей поделиться. Коротень, это Дина, Олеса, Леви. Мы в столице живем, не мы, на две семьи. Мы живем одна шоссова, у двух городах. По твоей неосовой взрывая нам дар. Ты не лжешь нам, Николи, не скрыть, не шить. Менск и Минск, две половы столичной души.
нашей бороды. Солнце нам да поможет. Солнце нам да поможет. И оно любит нас. Написав я, а не Дима Витюшкевич. Стоп, тут треба ефектик один. О, можно и так. Я народился тут, кто потребно, патрия не готов.
я буду жить тут. Назара Валерину Кустову. Кариласка, пане. Добрый день. Я живу вот тут, в соседнем доме. На всякий выпадок вам рассказываю, бо мне сказали, у всех, кто не имеет сухоруцкую прописку, за ими зараз приедуть. Не? Не правда? Лагвинца, Олеся Лагвинца, я веду уже 10 годов тому, а дымите, зрозумейте, який был год. И аккурат тому году верш я и хочу прочитать. «Ти прийдут яны за тобой, был шанец скрести с кривёю меньшей, дня выпала, война забирая наилепших, бье удыхла их. Ти прыдусь яны за тобой, хлопчык мой, милы мой, і як іх трымае зямля, дзяўчынка моя, милая, і гэта ўжо ненармальна, калі ты мне снішся, што ночы было б ідэальна сустрэцца жывымі аднойчы. Бог і любоў з табою, шанец утоплены ў леце, сумна, трывожна да болю ў беларускім свеце. Ці прыйдуць яны за табой, хлопчык мой, мілы мой, і як іх трымае зямля, дзяўчынка мая, мілая». Алесь попрасіў не чытаць верш, прысвечаны яму, але попрасіў прачытаць верш ягоны улюбёны, таму з прыемнасцю «Сны вясны». Пах кавы ласкавы, казыча ў носе, ну вось пачалося, у лёсе сплялося, я ведаю зноўку мне матчыну мову, ду зойме на золку ад радасці злову другое паловы, хэлоу-вы, і кружыць галовы, і ёсць тут прычына, і дзякуй багам, мужчына, вы мяне пацалуеце? Га! Дзякуй вялікі, віншую вас з Днём Незалежнасці! Дякую, пані Валерина, дякую. Ну, ёсць мікрафон, ёсць выступоўцы, ёсць свята. Гэта вельмі цудоўна. І на пару хвілін тут яшчэ да выступу просіць у нас Алесь Каткевіч. Калі ласка, пан Алесь, прыйдзіце да нас і распавядзіце тое, што вы хочаце сказаць. Дякую, спадар Юры. Пару хвілін, гэта натуральна замнога, калі побач стаіць Лявон Вольскі. Прывітанне! Мяне зовуць Алесь Каткевіч. Некаторыя больш ведаюць мяне як кіраўніка крамы беларускіх товару «Простора Бай», а сёння разам з вамі просто ганаровы сухаравец. Неважна, прычым, хто адкуль тут з нас прыехаў, усе сёння мы на гасціннай сухараўскай зямлі. І для тых, хто тут сабраўся, я спадзяюся, што большасць тых, хто тут сабраўся, ведаюць, што у беларускай культуры, калі гаворыць прозвішча Пушкін, то часцей маюць на увазі не пісьменніка, не пісацеля, а малявацеля. Вось. І з увагі на тое, што тут вось ёсць ягоныя карціны, я заклікаю звярнуць увагу пасля таго, як адгучыць музыка, на тонкія лініі. Ну, карацей, мастацтва рэч такая, не раскажаш. Але для тых, хто хоча пабачыць, да, дарэчы, і папрыязджалі людзі ж не толькі з Менску, як выявілася, тут і з Берасця ёсць, і аднекуль толькі не ёсць. І сам мастак Пушкін таксама прыехаў з мястэчка Бабёр. Не бобар, а бабёр. І ён, бачачы столькі шанавальнікаў беларускага мастацтва, дастаў са сваёй паходнай торбачкі ўсяго толькі 5 вось такіх вось, шыкоўных, на маю думку, штук, дзе сабраны ўсе мастацкія перформансы Алеся Пушкіна. І вось там вось на ёсць такі прыгажун у чырвоных красоўках, у яго ёсць толькі 5 такіх штук, па 10 не бел... не за...
ні заходніх, ні європейських, ні американських, а білоруських нових рублів. Тому, калі ласка, для тих, хто хоче мистецтва, ось туди і... А зараз протяг шикованого вечора. Дякую за увагу. Тут у нас... О, дякую. Я тільки що відпрацював шикованої фотосесії. Так, ну давайте, апошній сет гэтага концерту, на жаль, на сьогодні. Ні, ну пакуль що так, давайте ще будуть дні. Мені. Апошній сет, гэта значить не одна пісня, а дві. Давайте, дами запрошають кавалерів, бо у нас у Беларусі кавалери не такі сарамливі, пакуль не вип'ють. Пакуль не вип'ють, це не сарамливі, а як вип'ють, тоді біться лезуть одразу, один за одним. Ось. Тому дами запрошають кавалерів. Танчим франкоподобную такую прыгожую песню. Давайте, ну, некольки пар, на сцену выходим, танчим, и потом не спиняемся до конца концерта. Ну, чтобы все по сопку пришли, хиба, так? Ну, тут же фоткались некие пары. Давайте потанчим, давайте. Ну, Сухарова, ну что это за район такие? Ну, звучайте все танчить, ну и что? Ну, там это что такое? Такие же... О, ну, класс! Класс! Головное... Головне дать початок. Ну все, поехали. І давайте виходимо останні. Французи кажуть, це рані. Ласка. Я буду жити, ти живи. Все нереально, ты пытался.
не можете застаться тут, потому что зараз будет полька. Кто не имеет польки, тот можешь просто танец пьяного гопника вытрачить. Раз, два. А мне обрыдло обещается, а прыгает чмович. И так урожу жениться, а хочу землю спать. Мама дорогая, справа молодая. Никто не может ведать, что я ушикаю. Но вот тоже на столочину. Нема моменту гульні, да? Ну ладно. Ладно, тоді класно. Добре. Повторимо просто і далі виходимо на припівчик. І рихтуйте там своє. Ви! Контрой грамбур! Є! Раз, два, три, чек! Гості, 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 ясна мака, гості. Гості, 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 з ким стрілисті, гості. Гості, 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 ясна мака, гості. Гості, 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 з ким стрілисті, гості. Гості, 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 ясна мака, гості. Гості, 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 з ким стрілисті.
вершчик поспіваем разам. Можа, у вас таксама так атрымаецца? А то некаторыя ёсць такая публіка, якая не можа, можа толькі тройчы госці спець слова, а больш нічога. Давайте, раз, два, три, і... Паветраны шар наступным разам. Дзяўчынкі, наступным разам. Ні, наступным разам. Павінна быць інтрыга ў кожнага канцэрту. То ўсё адразу ўсё выстаніце. Зразумееш, каны, што і сёння, і ўчора наша месць, а на...